Сябры, ну я рады, что все так уже уладкаваліся. Мы працягваем наши сустрэчы, публічныя лекцыі, открытые лекцыі, майстра-классы. И сегодня у нас Сергей Харевский, легендарный человек, мастацтвазнаўца, як бы можно сказать, человек-оркестр, ён и ну, як бы і мастак, і мастацтвазнаўца, і выкладчык, і літаратар, і эсеіст, і кім ён толькі не ёсць. І сёння мы пачынаем такую тэму, якую можна умоўна назваць метафізікай горада. То есть мы давно падбіраліся як бы да гэтай просторы. Памятаеце, у Хемінгуэя ёсць в расійскім перакладзе свята, якое заўсёды з табой, як бы Moving Fest, як бы вандроўны фэст. Ён піша пра Париж і піша там, што вот як бы калі вы в маладосці жылі ў Парижы, то гэты горад застаецца з вами назаўсёды. Ну, я подумаў, што калі браць беларусаў і беларускую свядомасць, то такім вандроўным фэстам, горадам, які застаецца з намі назаўсёды, жылі мы ў гэтым горадзе ці не жылі, былі мы там ці не, як бы вандравалі ці не, гэта, канешне, Вільня. Значна болей беларусаў жывуць у Варшаве, Празе, як бы і Кіеве, але Вільня все ж таки штосьці асаблівае. Вот ёсць нейкая такая загадка Вільні, і, можа быць, найлепшы і адзіны чалавек, які встане вот, паспрабаваць нас впусціць як бы ў гэтую загадку, гэта Сергей Харевскі, які там жыў. Ну, ён сам раскажа як бы пра свае прыгоды з Вільні. Калі ласка, Сергей. Дзякуй вялікі, Ігор. Дзякуй всім, хто сёння сюды прыйшоў. Гэта першая з планаваных 3 гутарак пра Вільню. Пра Вільню як форму духоўнага жыцця. Ёсць такі вельмі цікавы тэкст, вельмі яго рэкамендую, ён перакладзены, ну, хто чытае па-польску арыгінальна, ён ёсць па-польску. Это тэкст, які складаецца з 2 лістоў. Адзін ліст Оскара Мілаша, Чесава Мілаша, Томасу Венцлаве, одного славутого польского поэта, лауреата Нобелевской премии, да литовского поэта-номинанта на Нобля Томаса Венцлавы, и отказ Томаса Венцлавы Чесаву Мілашу про Вільню. Для Чесава Мілаша гэта быў горад юнацтва, горад студэнцтва, горад паўставання яго як асобы, і ў многіх тэкстах ён падрабязна в розных шчыгулах згадвае гэты горад. Для Томаса Венцлава гэта штосьці іншае. І гэтыя 2 тэксты напісаныя па-польску. Томас Венцлава вольна валодае польскай мовай. В перакладах некалькіх ёсць, яна так і называецца, яны былі аб'яднаныя Вільня як форма духовага жыцця. Таму назва для вось гэтых 3 гутарак пра Вільню, она знайшлася сама сабою. Сапраўды, Вільня гэта не проста кропка на мапе, гэта не проста канкрэтыка, рэалія места. І мало хто, прыязджаючы як турыст, ну, дае сабе справаздачу, што абсалютная большасць жыхароў Вільні сённяшняй жыве в домах савецкіх, блочных, і старая Вільня — это невялічкая частка. Ёсць вялікі горад сучасны з прамысловасцю, з складанай інфраструктурай, але вядзецца пра Вільню, якая узнікае ў нас, абуджае ў нас нейкія асацыяцыі. Адна з самых такіх часта ўжываных метафораў — это параўнанне Вільні з Іерусалімам.
што Вільня – гэта паўночны Іерусалім. Да пэўнай ступені гэта справядліва, асабліва калі мы гаворым пра нейкі складнік габрэйскі. Сапраўды, у 18 стагоддзі Вільня была самым вялікім габрэйскім горадам у свеце. І склалася так не ад добрага жыцця. І сапраўды Вільня была цэнтрам не проста жыцця масы габрэяў, але і унікальным цэнтрам іх духоўнага жыцця. Перадусім Вільня стала, дзякуючы Гаону Эліягу, нашаму земляку родам з мястэчка Сялец Бярозаўскага района цяпер, які ачоліў рух на той час Міжгадзім. Гэта рух, які супрацьпаставіў сябе хасідзізму, які тады нараджаўся і імкліва распаўсюдзіўся. Такім чынам, у гісторыі іудаізма Вільня неад'емны важны чыннік, неад'емная важная гісторыя супрацьстаяння артадаксальнага іудаізма новым плыням. І з гэтым звязана вялікая традыцыя і вялікая літаратура. Ведама, што з Іерусалімам лучыць Вільню в метафарычным сэнсе гэта суквецце розных веравызнанняў, што там былі спрадвеку, фактычна ад моманту заснавання этого горада, розных плямёнаў і народаў, якія стагоддзямі жылі бок о бок. І таму гэтая метафора, напэўна, справядлівая. Ёсць яшчэ адна метафора, што Вільня – гэта паўночны Рым. І ў гэтым сэнсе эта метафора справядлівая в тым сэнсе, што насамрэч Вільні знайшлі свой вечны спачын першапакутнікі гэтых земляў. Гэта і тры віленскія пакутнікі, Круглец, Нямец і Няжыла, далучаныя адным з першых да праваслаўнай царквы да ліку святых, як пакутнікі. Гэта і тыя тры манахі-францішкане, якія былі закатаваны язычнікамі. Ты і першы святы на ўсёй тэрыторыі былого Великого княства Літоўскага, святы Казімер, чыя труна з нятленнымі парэшткамі знаходзіцца ў Віленскай катэдры, над якою вісіць святы цудадзейны абраз святого Казімера з 3 рукамі. Гэта, вядома, і унікальны абраз, званы Мадоннай Сапегаў, які таксама зберагаецца, Маці Божая Ружанцовай Антокальскай, які зберагаецца цяпер у катэдры. Ну і, вядома, вострай браме. Памятаеце, у Міцкевіча Матка Боская, што в Чэнстахове храме, глядзіш спагадліва, што вострай свеціш браме. І гэты абраз, які лічыцца святым, важным і цудадзейным і для каталікоў, для праваслаўных, конечно, бесцэнная реліквія і маса менш знаных в шырокім коле реліквіі, в тым ліку і найноўшага часу, як цудоўнае з'яўленне абраза міласэрнасці Ісуса, да? Які ведамы кожнаму, хто хоць раз заходзіў цяпер хоць в які касцёл. Ёсць такія маленькія календарікі, цэтлікі, флаеры з гэтым абразом, напісаным у Вільні мастаком Камароўскім в 1936 годзе са словаў святой Фаўстыны. І гэты цуд, чым была справа, Фаўстына была манашкай родам з Польшчы, адной з манашак ордэна сёстраў міласэрнасці на Антокале, на прадмесці Вільні. Быў невялічкі іхны драўляны прытулак, дзе яны займаліся наглядам дзяцей, і раптам ёй у сне з'явіўся Ісус
і пачаў з ёй размову. Яна паведаміла пра гэта, натуральна, свайму спаведніку. Спаведнік паведаміў вышэйшыя духоўныя інстанцыі, была зроблена как бы суд інквізіцыі, ну, не в тым как бы сярэднявечным сэнсе, это быў псіхіатр і тэолог. Справа была псіхіатра асвідчыцтваць яе духоўны стан душэўны, а тэолага глядзець, ці няма якіх нестыковак з уяўленнямі эсхаталагічным. Все как бы пацвердзілася, што яна можа запісваць свае размовы і можа распавесці мастаку сваё відмо. Са словаў святой Фаўстыны напісаны быў гэты абраз, ён прыходзіў да яе у відмах, раскрываў сваю грудь, і вверх шоў промень святла, вниз шоў крывава-чырвоны промень, і ён казаў, што ў ягоным сэрцы знойдзецца месца для ўсіх, а нават для тых, хто ў яго не верыць, і кожны мусіць спадзявацца на яго ў цяжкую хвіліну. Гэта было бы, ну, адно з многіх, конечно, цудаў хрысціянскай гісторыі, каб не сурокі літаральныя. Ён тое, што бачыла Фаўстына, паведаміў ёй, што праз 3 гады не будзе Польшчы, што тут будуць саветы, што потым будзе зруйнаваная Нямецчына і па Берліну будуць цокаць там капыты казаку, і маса такіх дакладных дэталяў. Все это было запісана, ну, час быў непросты, але калі яна з'ехала ў Польшу, потым памерла, в 1939 годзе все эти пророцтвы пачалі збывацца не метафарычна, а в літаральным сэнсе, то адбіўся бум паломніцтва да этого абраза, які прапаў на доўгія гады і зноў цудоўным чынам аб'явіўся ў 1939 годзе. Але это ўжо іншая гісторыя. Як склаліся лёсы этого мастака і спаведніка, нашага земляка, дарэчы, Сапоцькі. Это ўжо асобная гісторыя. Такім чынам, Вільня в пэўным сэнсе можа быць названа і Рымам по той колькасці святых рэліквіяў, бясцэнных, важных для ўсяго хрысціянскага свету, не толькі для нашого рэгіёну. Для кагосьці Вільня гэта Мекка. Як для беларускага паэта Владзіміра Жылкі, які гукаў: «О, Вільня, крывіцкая Мекка, ці варта прарока ты стрэць?» Там що шумее умольнее, прибой не окнучи з палёў. А многія народы, не толькі пераўзбуджаны малады паэт в сярэдзіне 30-х гадоў, але на розных этапах прадстаўнікі розных народаў уяўлялі сабе Вільню вось тым самым месцам святым, чыя памяць ляжыць недзе, маўчыць, ціха, в стане сну, чакаючы, калі нарэшце з'явіцца той самы Месія і абудзіць народны дух да жыцця вечнага. І ў гэтым сэнсе таксама можна набраць тузін прарокаў. Ну, хіба не быў в пэўным сэнсе такім прарокам Ігнат Абдзіраловіч, які ў 21 годзе, 1100 гадоў назад, насурочыў нам шмат што спраўдзілася потым рыхтык, як у святой Фаўстыны, з літаральнай дакладнасцю, і да сёння не страціла сваёй нечаканай актуальнасці. Хіба не былі такімі прарокамі, там, Тавянскі, Міцкевіч і многія іншыя, ці мастак Чурлёніс, які ў Вільні раптам вырашыў перастаць быць кампазітарам, а нагадаю, пазл свайго жыцця ён лічыў сябе кампазітарам, меў прафесійную музычную адукацыю, скончыўшы Варшаўскую кансерваторыю, і раптам пачаў маляваць унікальныя абсалютна творы,
якія ў ягонай душы, ягоным розуме гучалі як ноты, гукаючы з літаргіі тагачаснай сваю літву, сваіх літоўцаў. Калі ў Вільні ніхто па-літоўску не ведаў ні слова, і все гэтыя легенды і казкі, і песні былі запісаны этнографамі, здавалася, ніколі ўжо да гэтага справа не дойдзе. На маё ўяўленне, Вільня гэта хутчэй страчаны рай, метафарычна, конечно, сэнсе. Таму што все народы, якія беспасрэдна знітаваны з ягонай гісторыі, ва ўсіх гэтых розных каренных, гаваруся, традыцыях ёсць устойлівы вобраз Вільні як неча абсалютна ідэальнага, як у беларускай народнай паэзіі, песенным фальклоры. Вільня гэта не канкрэтны горад, а горад наогул з вялікай літары, як рака Дунай, якая не канкрэтная, там прарадзіма славяншчыны, але рака маці наогул. Так вось маці ўсяго і вся, гэта бацька ўсяго і вся, гэта Дунай, а маці ўсяго існага в цывілізацыйным сэнсе гэта нейкая такая умоўная Вільня. Яна была калісьці, рабі пільна, будзе і тут Вільна, каб жа ж цябе адправілі Вільню камяні вазіць і так далей. Это штосьці такое, што ўжо ніяк не асацыюецца з рэчаіснасцю. Так як і літоўцы 200 гадоў марылі, думалі, малявалі нейкую Вільню абсалютна нерэчаісна, абсалютна ўжо далёкую ад іхных уяўленняў, без всякай этой готыкі, барока, без всей этой расійскай імпершчыны, без пальшчызны, нейкая такая страчаная Вільня, як і для Палоніі Вільня, і гэта вельмі моцна загучала раптам в міжваенны час, калі Вільню прыязджалі, в тым ліку і Эдельфонс Гальчынскі, і многія іншыя польскія літаратары, інтэлектуалы, мысляры з уласна Польшчы, і бачылі горад не такім, як яны сабе там уяўлялі, как, напэўна, і Наваградак не такі. Яны ўбачылі, як маляваўся ён Адаму Міцкевічу, але кожны, хто прыбываў, вычувалі нейкую вось эту ауру, што нешта бяспрэчна вялікае было некалі тут. Нейкі залаты, ідэальны век, якога няма сёння, і гэты вобраз не зламіла да сёння нішто, ніякія акалічнасці, ні нават падзеі трагічныя, драматычныя падзеі 20-го стагоддзя. Вільня як вобраз нейкага страчанага рая, калі вось там гавораць, там залаты век, там какой-то ідэал, какой-то абсалют. Вось Вільня гэта недзе там, в паэзіі, в марах, крозах і паданнях. Адкуль жа ж взялося гэтае імя Вільні, да? З чаго варта, напэўна, пачынаць любую размову пра горад. Ад самага першай згадкі в гісторыі пісьмовай 1323 годзе Вільня так і фіксуецца як Вільня на ўсіх традыцыях, і кірылічных, і лацінічных. Вільня, толькі Вільня. І гэта назва наўпрост навязваецца да назвы ракі Вялеллі, па-літоўску Нярис, куды пад гарою Вільню ўпадае Вялейка, альбо раней Вілія. Вялля і Вілія, альбо Вялля і Вялейка. Але, в сваю чаргу, назва Вілейкі Вяллі паходзіць правдападобна ад аўкштайцкага слова караня «Вільнюс хваля».
Але ёсць цікавая яшчэ адна версія у літоўцаў, што гэтую назву можна вывести як ад славянскага веля, вялікая, эта версія была вельмі папулярна в польскамоўных крыніцах, па-польску велька, веле. Але у літоўцаў ёсць яшчэ версія ад веле. Это дзіўнае, рэдка ўжыванае слова, вузка бытаванае, што азначае душы памерлых у множным ліку, збіральным, да, якось там дзень задушных, дзяды, да, у літоўцаў гэта веле. Ёсць яшчэ адно дзіўная версія. Вельнец. Вельнец па-літоўску это нячысцік, чорт, д'ябал. І насамрэч, в любым разе, ці гэта веля, ці вельнец, это в любым разе сведчыць пра нейкі сакрум гэтага месца спрадвечны аўтахтоннага балцкага насельніцтва, якое, натуральна, было там першым. І вось в адрозненне ад ўсяго астатняга еўрапейскага свету, як вам ведама, Літва апошняя прыняла хрост в канцы 14 стагоддзя, славуты хрост Ягайлы в 1387 годзе. Это апошняя дзяржава в Европе, якая прыняла хрост. І калі мы бегла параўнаем там з Грузіяй, Арменіяй, нават Ірландыяй, то літоўская гісторыя апынецца зусім юнай па любых мерках, гістарычнай, хрысціянскай. І гэтыя каренні язычніцкія апынуліся куды больш трывалымі і жывучымі, чым можа падацца па тлумачальнай прычыне. Тому что весь этот эпос виленский, все эти падания были записаны уже адносна недавнюю историчную эпоху, еще в 19 стагоддзе. Это падания бытовали, існавалі в живой, в устной традиции. Это не реконструкция митов, кшталту, як мы узнавляем, там, антычные миты, да, паводле, понятно, не итальянского фольклора, а паводле нейкіх пісьмовых крыніц, хутчэй за ўсё грецкіх і пры дапамозе арабскіх перапісчыкаў. Мы узнавілі эти пантэоны і гэтую міталогію антычную. А в нашым выпадку былі рэальныя рэспандэнты, да якіх можна было падысці і удакладніць дэталі. І гэтых дэталях гэтыя персанажы паўстаюць вельмі канкрэтнымі, нават не проста там з характарыстыкамі асобаў, але партрэтнымі нейкімі рысамі. Сярод іх мітычны князь Швентарог, да, что так само Швент это святое, по-польску Швентарог со святым рогом, да, легендарны князь, які нібы паводле паданняў распачаў радавод вялікіх княжоў літоўскіх. Ён знайшоў гэтае месца на сутоку, вялі вялейкі паміж горамі, зацішная, прасторная даліна, поўная чароўных красак, кветак, і загадаў, ён шукаў эту даліну для свайго пахавання. Да? У балтаў да хрысціянства быў прыняты абрад кремацыі, спалення цела і пахавання в такім выглядзе. І для этого павінна быць даліна і рэчка, над якой можна развеяць попел этих прысак ад этих парэшткаў. І з таго часу нібы гэта даліна Швентарога
і была стагоддзямі месцам для гэтых рытуальных спаленняў, да, як там у індусаў воды Варанасі, да, там воды Ганга, вось, балтскіх плямёнаў, тэрыторыі Беларусі і Літвы. Это было галоўнае сакральнае месца, дзе все хацелі б быць крэміраваны, спаленымі і сысці ў неба менавіта там. Тады наступнае паданне сведчыць пра тое, што ў гэтай даліне Шэнтарога паляваў князь Гедэмін, і пасля ўдалага палявання на Тура, пасля добрага абеда, яго адбыўся пасляпалудзены сон Фавна, в якім яму прымроіўся жалезны воўк на гэтай гары, пад якой ён в цянёчку спаў, які скуголіў нема, а яму адказвалі тысячы ваўкоў з наваколля. Ён прачнуўся і папрасіў сваіх паплечнікаў, сваю дружыну, каго-небудзь вытлумачыць гэты дзіўны яркі сон. Азваўся, што лагічна, вярхоўны жрец Вяшчун Людзейка, які вытлумачыў яму, што ён павінен на гэтым месцы паставіць замак, сваю фартэцу, і слава ад гэтага горада разыдзецца далёка, як скавытанне тых жалезных ваўкоў. Невыпадкова, і гэта настолькі была жывая традыцыя, яшчэ в пачатку 19 стагоддзя можна было па вёсках распытаць людзей, яны вам распавялі гэта в дэталях, там, якого быў рост гэты Гедэмін, што на ім было, ва ўсіх гэтых шчыгулах. І дзіва, што Адам Міцкевіч, паня Тадеуш, пішучы, што Вільню заснаваў Гедэмін, збудовал місто Вільно, które w lasach siedzi, jak wilk pośrodku żubrów, dzików i niedźwiedzi. Это настолько было ясно, бачно любому студенту Віленського університету, варто було тільки піднятися на гору. Для протокола заўважу, што ўжо ў часы Міцкевіча тыя горы, якія мы сёння ў Вільні бачым пуста зелянеючымі, былі абсалютна лысымі. І аж да Антокаля было там на ні травінкі, ні былінкі. Таму што доўгімі зімовымі вечарамі трэба было паліць хаты, трэба было секчы дровы, і на першых фотаздымках, як і на ранейшых гравюрах, Вільня сярод лысых абсалютна гор стаіць. І трэба было мець фантазію віленскага шкаляра, каб уявіць сабе, што тут вакол жубры, дзікі і недзведзі в лясах этой Вільні. Хоць за десяткі кіламетраў на той момант ўжо ўсё было даўным-даўно пасечана на часы Міцкевіча. Рэальная гарадская прастора Вільні ўвесь час, як мы бачым ад самых пачаткаў, несупынна трансфармавалася у мастацкую, у літаратурную, у метафарычную нейкую прастору, што ў сваю чаргу станавілася асобным нейкім важным аб'ектам інтэлектуальных рэфлексіяў і інтэлектуальнага спрымання. Хапіла б гэтых карцін і вершаў, і не варта нават бачыць эту рэальную Вільню. І менавіта ў такім кантэксце Вільня ёсць складником и белорусской интеллектуальной традиции. Таким способом здійсняется процесс, что российский лингвист и культуролог Владимир Топоров называет пресуществлением материальной реальности в духовные ценности, что в свою чаргу потребует споживца
здатнасці і ўмельства ўзнаўляць повязі з пазатэкставым, як па Тапарову, непаложаным текстам. І в гэтым сэнсе Вільня ў многіх сваіх традыцыях толькі умацавала гэты чыннік, сваю метафарычнасць, свой мастацкі літаратурны вобраз. І аж да, як я кажу, найноўшого часу возьмем там, напрыклад, Рамэ на гарі, абяцанкі на світанку, якія тройчы былі і летась экранізаваны з Шарлотай Гінзбург, вельмі рэкамендую, дзе вялікую частку гэтага рамана займае аўтабіяграфічнае апісанне Вільні, як Рамэ на гарі. Там прожыў школьныя гады, як это все выглядала в той Вільні. Ну, понятно, што ён узнаўляў 60-е гады свае дзіцячыя ўспаміны. Конечно, там все было абсолютно не так, як было в рэальнасці, в рэчаіснасці. Ёсць гэты і дом, гэты двор, гэты пад'езд, але это трэба быць дзіцёнкам, каб убачыць там тое, што убачыў Рамэ на гарі, а праз многія годы напісаў, за што я атрымаў ганкураўскую прэмію. І натуральна для французскага чытача, хто пільна сочыць за развіццём французскай літаратуры, гэта Вільня абсалютна никак не столица одной из государств Прибалтики. Это нейкі такі фантасмагарычны свет, у якім спляталіся мовы, культуры, характары, тыпажы людзей, такія як адзін з тыпажоў гэтага рамана Эдвард Пякельны. Калі маці Кацава, его сапраўднае прозвішча, пераехала ў Вільню з Москвы в 1921 годзе, Вільня пасля першай вайны, грамадзянскай вайны, савецкай, польскай вайны, быў моцна эканамічна падбітая, і ёй давялося завесці у сябе на кватэры, якую яна здымала, парижскі салон шляп. Чым, конечно, выклікала кпіны, хохот суседак тутэйшых, якія весь час яе сённяшняй мовай, бы мы сказалі, троллілі. Тады раз'юшаная маці Ромачкі Кацава выскочыла на лесвічную клетку і заорала на весь двор, что а мой сын будзе французскім дыпламатам. В адказ быў зноў дружны гамерычны хохат, але пекар, які меў пекарню ў куце таго двара, Эдвард Пякельны, аднаго дня паклікаў маленькага хлопчыка, які гуляўся з раўналеткамі, да сябе, прапанаваў яму прафітролі, кнедлікі, булачкі, і сказаў, што хлопчык, ведаеш, матчына сэрца ніколі не памыляецца. Я цябе прашу, калі-небудзь, дзе-небудзь, калі-небудзь, каму-небудзь скажы, што на вуліцы Вялікая Пагулянка, дом 24, жыве пекар Эдвард Пякельны. Прайшлі гады, натуральна, што хутчэй за ўсё гэты пекар разам са сваёй сям'ёй і супляменнікі скончыў свой лёс в гета віленскім, але тот хлопчык стрымаў сваё абяцанне, і калі, будучы французскім афіцэрам, авіатарам в складзе брытанскай эскадрылі, якія бралі удзел у вызваленні Нармандіі, стаяў на пляцу перад каралевай юнай на той час Елізаветай II, якая вручала ордены французскім авіатарам, зрабіў крок наперад і атрапартаваў: ваша великасць, в горадзе Вільні, на вуліцу Вялікая Пагулянка, 24, жыве пекар Эдвард Пякельны. И вот из таких историй, которые можно
плесці несупынна, як альбо перайсці да Мацея Мышкі, Максіма Гарэцкага, то бок з гары перайсці на Гарэцкага і пераходзіць з месца на месца бясконца. А ніводзін народ пры тым не мае падставаў, ну, дакладней падставы можа мае, але не можа сцвярджаць, што гэтая духоўная прастора, гэтая форма духоўнага жыцця, метафарычная Вільня, як складнік, суплёт, альбо адзін з абраных тых вобразаў, пра якія мы гаварылі, пачынаючы нашу гутарку, належыць толькі яму, толькі аднаму народу, нейкай адной толькі культурнай традыцыі. Непаўторны, амаль фантастычны суплёт тутэйшых моваў, нацыянальных традыцыяў і рэлігій у гэтым горадзе ігнаруе любыя палітычныя межы і любыя спробы гэта спрасціць. І гэта заўсёды кідалася ў вочы прыехаўшым, а мясцовыя жыхары ўспрымалі гэта ну, настолько натуральна, што нават не выяўлялі, што недзе можа быць па-іншаму. І такія ёсць цікавыя сведчанні, што тыя, хто патрапіў у выніку Першай сусветнай вайны ў бежанства з Вільні, былі абсалютна шакіраваны, што ёсць недзе нейкія гарады, дзе жыве толькі адзін народ. І другіх, і адна толькі царква, і нікаго больш няма. Бо раней гэта было толькі в песнях і фальклоры, што Сібір гэта край з жыдоў няма. Это штосьці такое, што, ну, как бы нават уявіць сабе цяжка. Так далёка і так невераемна. Там толькі мядзведзі і ўсё. А мясцовыя людзі ўспрымалі гэта як абсалютна нармальную норму, улічваючы, што кожны пры гэтым, кожная мова, кожная традыцыя, кожнае веравызнанне займала сваю дакладную нішу сацыяльнай гэтай стратыграфіі. Цікава вельмі тут згадаць досвід расійскага філосафа Михаила Бахціна, одного з самых таких прикметных філосафаў першай паловы 20-го стагоддзя расійскіх, які шмат прысвяціў менавіта дыялогу культураў. І ён быў вучнем віленскай славутай гімназіі мужчынскай, дзе шмат хто вучыўся, і Дзяржынскі, і Пілсудскі, Мастак Давыжынскі, многія іншыя. І калі Бахцін прыехаў в Вільню школьнікам прац, тое, што у бацькі там была служба, на яго настолькі паўплывала гэта нечуваная разнастайнасць архітэктуры, адрознення разнаквецця моваў, саслоўяў і народаў. Вось это, бо Вільня, Літва, Беларусь на той час па сутнасці былі расійскай калоніяй Расіі, прычым сам, што не на ёсць такім класічным сэнсе, з абсалютна ясна прамоўленай праграмай каланізацыі, русіфікацыі ад часоў Михаила Муравьева. Ніхто этого нават і не хаваў, што задача это как бы зрабіць гэты край ісцінна рускім, і забараняліся все астатнія мовы публічнасці. Нельга было не атрымліваць адукацыі, не друкаваць кніжак на тутэйшых мовах. То бок цалкам шчыра это была расійская калонія, не ў метафарычным сэнсе.
Ну і ў часы Бахціна школьніцтва афіцыйная мова паўсюдна была руская, паўсюдна. Трэба было перадусім валодаць рускай мовай, на ўсіх шыльдах абавязкова, на ўсіх бланках павінна быць, это была расійская мова, як і школы былі толькі расійскай. А праваслаўе было менавіта дзяржаўнай афіцыйнай рэлігіяй. Але разам з тым большасць жыхароў не належала ні да праваслаўнай царквы, ні было расейцамі. Понятно, што палову насельніцтва складалі габрэі. І адукаваны клас, палітычны клас складалі палякі ці польскамоўныя беларусы ці літоўцы, пераважнай большасці каталіцкага веравызнання, якія бачылі праблему ў захаванні сваёй ідэнтычнасці, і для развязання гэтай праблемы рашуча адстойвалі гэтую сваю ідэнтычнасць на палітычным узроўні. Такім чынам, гэта ад пачатку была в часы Бахціна і вайна культур, а ўжо ўнутры той жа, умоўна кажучы, рускай народнасці, да, і праваслаўнай царквы былі, як у матронцы, яшчэ свае там меншасці, беларусы і украінцы, чыя прысутнасць у Вільні заўсёды была і заўважна не апошнімі імёнамі, там, пачынаючы ад Тараса Григорьевича Шевченкі, які наведаў Віленскі універсітэт і напісаў паэму про Вильню, у Вильни, городе преславном, оце случилось недавно, не вгибай у віршить його слова. Там ведется про безнадійне кохання молодого шляхтиця до пригажуні Габрейки. Ну, там, не веду, Яков Головацький, Іван Лабойко, професор Віленського університету. Солідні імені і української культури так само навпрост зв'язані з Вільню. Ну, відповідно, а в католицькій традиції так само были там свои вот это матронки, как бы масштабированные, и была и белорусчина католицкая, могутная, до речи сказать, на меже 19 и 20 столетия. Была литовская там матрошечка, вылічваючы, что литовцев был 1%, латгальская. Першыя кнігі латгальскія былі надрукаваны в Вільні. Яшчэ раней, чым в Вільні, была надрукавана хоць якая літоўская кніжка. Такім чынам, вось этот маштабік, который не заўсёды бачны быў воку выпадковага мінака, конечно, быў добры, ўрэшце-рэшт, вядомы гэтаму Бахціну за тыя гады, які ён правіў там в гімназіі сярод прадстаўнікоў розных нацыянальнасцяў і розных веравызнанняў. Нават і мусульмане лица прывілегіраванага сасловия вывучыліся в той гімназіі, і адпаведна каталікі, і рэфарматы, і многія іншыя. І бачыць это все в реальности было, конечно, вельмі цікава иметь магчымасць это все вывучаць. Таким чынам, Вільня часоў Бахціна была живым прыкладам так званай гетерагласіі. Это бахцінскі тэрмін. Гэты феномен стаў культным каменем ягонай тэорыі культуралагічнай. Гетерагласія ці скрыжаванне розных моў, культураў і саслоўяў для Бахціна была менавіта тым ідэальным станам, што забяспечвае несупынную інтэлектуальную і культурную рэвалюцыю, што абараняе тое ці іншае грамадства ад адзінавернае мовы, это Бахціна слова, ці афіцыйныя мовы,
ад застою і здранчвенню думкі. Вельмі цікава тут меркаванне Томаса Венцлава, про которого мы уже згадали, выдатного літоўскага паэта, якого перакладаў і Андрей Хададаш сярод іншых, і кніжка якого выйшла летась па-беларуску. Выдатны літоўскі паэт, перакладчык, інтэлектуал, профессор Ельского университета, номинант неодноразовый на премию Нобеля, сябра Чеслава Мілаша, Нобелевского лауреата, и Иосифа Бродского, еще одного Нобелевского лауреата. У творчасці біяграфіі якого Вільня таксама пакінула вельмі моцны і важны, вельмі важны след. І шмат у чым перадвызначыла ягоную біяграфію, тым ліку і в літаратуры на весь далейшы час. Томас Венцлава у 1978 годзе пісаў, цытую: «Родам я не з Вільні, але потым ужо стаў віленчуком, які многія тысячы літоўцаў, якія ў часе вайны і пасля вайны з'ехаліся ў сваю мітычную гістарычную сталіцу. Для іх гэта быў цалкам незнаёмы горад. Перад вайною паміж Вільняю і незалежнай Літвою, як вядома, не было сувязю. Праўда, быў вялікі міт пра Вільню, істотны для літоўскага ўяўлення, але пра гэта пазней іншае. У самы першы дзень пасля школы я заблукаў у руінах. Няма каго было спытаць, таму што людзей я сустракаў вобмаль, да таго ж ніхто тады тут не ведаў па-літоўску. І тут трэба сказаць колькі словаў пра мову. Вільня, і цяпер горад толькі напалову літоўскі, і гавора на дзіўным койне, паколькі сюды з'ехаліся прадстаўнікі всіх літоўскіх дыялектаў. Конец цитаты. То бок па-за межамі Вільні вось гэты вільнечай калва, вот этой віленскай гаворкай фактычна ніхто не гавора. І это вельмі цікавая акалічнасць, што няма вось этого субстрата фольклорного, конкретного для літоўскай віленскай. Ёсць, вядома, жамайційская мова, ёсць нават Вікіпедія на жамайційскай мове, ёсць дыялекты звукаў, ёсць сувалкі, і яны не заўсёды адзін аднаго, калі будуць гаварыць попросту па-свойму, змогуць зразумець. А Вільня гэта такі мова такая абсолютно вот просто з літаратуры взятая, і якая, як іврит, пачала гучаць, атрымала сваё дыханне тут. Руіны, пра якія гавора Томас Венцлава, гэта руіны вялікай віленскай сінагогі. Ён дом ягонага бацькі Антанаса Венцлавы, лаўрэата сталінскай прэміі, вядомага літоўскага паэта, камуніста, падпольшчыка, які і па турмах сядзеў, і там уцякаў, і уцёк в Москву в часе Другой сусветнай вайны. Ему, конечно, па вайне выдаткавалі салідны дом. Гэта цяпер рог вуліцу Пілема, колішняй завальнай, і Йогайлас. Там цяпер стаіць
помнік паэту літоўскаму савецкаму Пятрасу Цвірке, калі хто бываў у Вільні, там тралейбус робіць паварот направа да цэнтра, і там такі парчок, і раней там стаяла пару салідных буржуйскіх колись дамоў, якім вось жыў славуты літоўскі паэт, чый сын вымушаны быў пешкам хадзіць праз цэнтр Вільні, дзе былі гіганцкія руіны ад этого гета, дзе цяпер вуліца Вокічу альбо нямецкая, там перайшоўшы ратушны пляц, была ў дварах гэта адзіная на той час Вільні літоўская гімназія, якую шмат хто з вядомых літоўскіх інтэлектуалаў сканчаў, такіх як выдатны літоўскі драматург, паэт, рэжысёр, выдавец інтэлектуальнага такого тыднёвіка «Šiaurės Atėnai», паўночныя Афіны, Пранас Моркус, вялікі сябра беларушчыны і ўсёй вось этой разнастайнасці. Такім чынам, для літоўцаў гэта 100 разоў падкрэслены гэты міт. Ужо в навейшай сваёй кнізе «Вільня. Горад в Европе», які перакладзе на некалькі моў, ёсць в адкрытым доступе, можаце знайсці в інтэрнэце, піша ва ўводзінах 7 нацыянальных групаў, часам не занадта вялікіх, але якія пасяліліся ў горадзе з часоў сярэднявечча, прынята называць кареннымі. Літоўцы звязваюць сваё паходжанне са старажытнымі жыхарамі ўсходняй Балтыі, тымі, якіх называлі аэсці альбо аэстрорым гентес, якія прадавалі бурштын рымлянам. Тут яны былі аўтахтонамі, некалькі тысячаў гадоў не пакідалі яны сваіх лясных хутароў. Не толькі палявалі і лавілі рыбу, але і паступова пачалі збіраць мёд дзікіх пчолаў, апрацоўваць землі в лясных высечках і будаваць драўляныя замкі. Нагадаю, што ў часы Бахціна, якого, дарэчы, вельмі любіць і той самы Венцлаў, і на яго любіць спасылацца, в Вільні толькі 1% насельніцтва называў родную мову літоўскую, але бадай не было дзе гэтую мову практыкаваць, на якой пляцоўцы. Пасля вайны, натуральна, гэта ўсё змянілася радыкальна, і літоўская мова спакваля выцесніла іншае. І тут Венцлава працягвае. У навакольных вёсках тым часам літоўская гаворка гучыць зусім не ўсюды. Трэба ад'ехаць кіламетраў за 50, каб зноў пачуць гэтую старажытную мову. Розныя дыялекты. А на поўдні в хваёвых лясах жывуць зукі, якія заўсёды прывозілі ў Вільню на продаж грыбы і ягады, паколькі апроч гэтага мала што расло на іхных глебах. Селішчы іх пераходзяць на землі Беларусі, а беларускія вёскі перацякаюць у сённяшнюю Літву. Мяжа на ўсход ад Вільні вельмі умоўная з этнічнага пункту гледжання, хоць яна і аддзяляе еўрапейскі звяз ад яшчэ аўтарытарнай, амаль савецкай Беларусі. Літоўцы і славяне з даўніх часоў жылі ў перамешку на ўскраінах горада. Вільня заўсёды была на мяжы у смутнай, неакрэсленай пераходнай паласе. І тут Венцлава піша, што
Да гэтага часу некаторыя маецца на ўвазе славянаў тут мясцовых вызначаюць сваю нацыянальнасць словом тутэйшы, то бок мясцовы. Іншыя дыялекты паклалі адны дыялекты паклалі пачатак беларускаму народу, іншыя пачатак украінскаму народу, пазней дзяржаве, але гэта ўжо іншая гісторыя. Украіна размешчаная далёка на поўдзень ад апісванага краю. Канец цытаты. Калі пра зону канвергенцыі паміж літоўцамі, беларусамі, балтамі і славянамі спрачацца тут не выпадае, то вось адносна згадкі пра Украіну думку можна было б і развіць, але мы это зробім трошки пазней, можа, і іншым разам. Адпаведна, другім паводле Венцлавы народам віленскім ёсць так званыя паводле ягонага вызначэння русіны, і в сярэднявеччы менавіта іхная мова гучала ў горадзе, і в адрозненне ад літоўцаў яны не былі ўжо язычнікамі, паганцамі, і першыя будавалі там, у Вільні, свае мураваныя храмы. Адпаведна, і тут старабеларуская мова стала і дзяржаўна, перадусім як мова царквы, як мова рэлігіі, а тады ўжо як мова пануючага класа і мова дакументацыі, мовы пісьменства. І тут трэба таксама звярнуць вашу увагу на важную акалічнасць, што кіеўская мітраполія была часткаю Канстантынопольскага патрыархата. І, адпаведна, з далёкіх часоў, сотні гадоў, шмат стагоддзяў, гэта была асобная царква, асобная кіеўская мітраполія, і ніякага дачынення, якая не мела да Москвы і маскоўскай мітраполіі. І, што цікава, што шматкроць дзесяткамі гадоў цэнтрам кіеўскай мітраполіі Канстантынопольскага патрыархата была менавіта Вільня. Праз тое, што Кіеў шматкроць станавіўся ахвяраю набегаў манголаў пасля крымскіх татараў і неаднаразова быў разрабаваны і в часе казацкіх войнаў, зноў спусціў расійскіх наездаў, а цэнтрам кіеўскай мітраполіі быў славуты Прачысцінскі сабор, які да сёння стаіць, на шчасце, у Вільні, пабудаваны яшчэ ў 15 стагоддзі за часоў Альгерда, ягонай жонкаю Маріі Ярослаўны Віцебскай княжной. І гэты храм да Брэсцкай уніі царкоўнай быў цэнтрам, галоўным храмам кіеўскай мітраполіі. І там служылі кіеўскія мітрапаліты. Это я пра повязі, тым ліку, з Украінай непарыўна. А тады менавіта Вільня стала цэнтрам грэка-каталіцкай царквы, новаўтворанай новай хрысціянскай дэнамінацыі, якая паводле традыцыі з'яўляецца правапрыемніцай кананічнай і кіеўскай мітраполіі. І гэта кананічнасць, і гэтая традыцыя была перарвана в
1939 годзе ў расійскай імперіі, в Аўстра-Венгрыі гэтую кананічнасць і традыцыю вытокі ад кіеўскай метраполіі ніхто не адмяняў. І адпаведна менавіта ў Вільні жылі першыя кіраўнікі мітрапаліты гэтай царквы, біскупы полацкія, біскупы кіеўскія грэка-каталіцкай царквы. І менавіта ў Вільні манастыры Святой Тройцы пры царкве Святой Тройцы ў так званых базылянскіх мурах, адзін з найстарэйшых віленскіх храмаў. І васіялі, уславіліся сваімі дзеяннямі, сваім жыццём і у тым ліку і цудамі. І Пацій Пацей, першы мітрапаліт, пасля Ясафат Кунцевіч, Веніамін Руцкі, першыя тры святыя, гэта грэка-каталіцкая царква, гэта хрысціянскай дэнамінацыі, уславіліся як добраверная, як благословёная менавіта ў Вільні пры яшчэ сваім жыцці. А той храм, у сваю чаргу, святое месца, месца пакутніцтва тых трох віленскіх пакутнікаў. Такім чынам, гэта славяншчына, усходняя славяншчына, вытокі вось гэтых традыцыяў і беларускіх, і украінскіх, і часткова великарускіх, сучасна нашага разумення, сыходзіць менавіта ад Вільні. Притым, трэба заўважыць, што вось гэта становішча на мяжы прывяла да канвергенцыі моўнай, тым ліку і літаратурнай мовы. Гэтак і в пісьмовую беларускую мову праз Віленню, з Вільні потрапіла маса балтызму, а в сваю чаргу у літоўскую сучасную жывую мову потрапіла маса славянізму, звязаных менавіта з высокай лексікай, да, з высокімі сферамі духоўнымі, якія датычаць рэлігіі, храма і гэтак далей. Вся эта царкоўная, каляцаркоўная лексіка збольшая пазычана літоўцамі са славяншчыны. Ёсць каласальны пласт лексікі прафаннай, якую проста няма як разрэзаць. Кішэня, менташка, купа. Час ужо сыходзіць на няўхільна. Да. Ну, ладно, добра, дзякую, што ёсць каму мяне спыняць. І завершаю свой агляд этымі кареннымі аўтахтоннымі народамі, венства зварачаю увагу на мусульманаў-татараў, якія жывуць Вільня з 14 стагоддзя і некалі засялялі не акраіны, а адну з цэнтральных вуліцаў, якая сёння завецца Татарская, Таторю, якая выходзіць на праспект Гедеміна. І была, апроч вострай брамы, 10 іншых брамаў, і была брама татарская з паўмесяцам і бунчукамі. І мала хто здагадваецца, што Лукійскі пляц, знаны нам цяпер як месца страты Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў, называецца так ад татарскай вёскі Лукішкі, якая была на другім канцы этого пляца, а старажытны мусульманскі мізар, могілкі былі на тым месцы, дзе цяпер стаіць літоўскі сейм в канцэ праспекта Гедеміна. А у Вільні, у Віленскай гімназіі вучыліся такія славутыя пазней прадстаўнікі тутэйшай мусульманскай інтэлігенцыі, як Крычынскі, вядомы вельмі архітэктар, які стаў пасля зяцем
Глеба Успенского, русского письменника, а славіўся вельмі как вядомейшы петербургскі архітэктар, які пабудаваў не толькі самую вялікую мячэць на той час в Європі, Санкт-Петербурга за грошы Эміра Бухарскага, але і палац Эміру Бухарскаму, і дзесяткі іншых дамоў і праваслаўных цэркваў. Альбо Юліан Крычэўскі, вядомы расійскі арыенталіст, першы перакладчык на расійскую мову свяшчэннага Карана. І зусім мініатурна ёсць яшчэ, дарэчы, і сярод ахвяраў 91-го года ад савецкіх куляў загінула школьніца Ларета Асановіч, юная віленская татарка. А ёсць яшчэ адзін мікранародзец, без якога таксама няма як сабе уявіць духоўную інтэлектуальную традыцыю Вільні, это караімы. Невялічкі народ, якіх і сёння 2000 в свеце, 500 з якіх жывуць у Літве, 50 з якіх Вільні лічаць гавораць па-караімску яшчэ дома. Это самая вялікая колькасць людзей носьбітаў гэтай мовы ў свеце. Іх 400 чалавек, а сярод іх сёння 3 літоўскіх дыпламата. В тым ліку і нядаўні амбасадар в Турцыі Кабецкайта. Згадзіцеся, на 400 чалавек 3 дыпламата – это вельмі немало, улічваючы, што іх ёсць 2 храма, музей і бібліятэка. І храм Кенаса караімская дзейнічае да сённяшняга дня ў Вільні, на вуліцы лішне казаць караімскай. Міжваенны час гэтая маленечкая супольнасць была надзвычай важнай, таму што Вільня стала адным буйнейшым в Польшчы міжваенным цэнтрам арыенталістыкі, дзякуючы гэтым караімам, Раізію Заянчкоўскаму, Александру Дубенскаму і Сабаху Шапшалу, які унікальны чалавек, унікальная біяграфія, чалавек, які пражыў 4 нічым не звязаных жыцця. Абсалютна унікальны персанаж, які сабраў каласальную бібліятэку, які быў прафесарам яшчэ пры цары, які вядомым арыенталістам быў дарадцам і вялікім чыноўнікам в шахскім Іране, і быў пры дапамозе брытанскіх козней высланы, хоць вельмі моцна сябраваў з шахам іранскім в Расію, дзе заняўся адраджэннем караімскага жыцця і сабраў каласальную унікальную бібліятэку, 4000 рукапісаў старадрукаў караімскіх. Пасля ўцёк у Вільню, дзе стаў галоўным хаханам Рэчы Паспалітай, духоўным лідарам всіх краін Рэчы Паспалітай, вельмі важным прафесарам Віленскага універсітэта. І дзякуючы гэтым 3 персанажам Вільня раптам міжваеннай Польшы выходзіла па языку польскім квартальнік «Мысль караімска», напалову прысвечаны іраністыцы, арабістыцы, то есть, уласна, пра 400 чалавек, што пісаць. «Мысль караімска», вылічваючы, што ўсе яны маюць вышэйшую адукацыю, для Вільні гэта было кое-што. Дзякуй за ўвагу. А калі ласка, на гэтым мы закончым нашу сённяшнюю гаворку. Наступна мы пагаворым пра віленскае школьніцтва, пра вільненцы Сальмама. Я зараз растлумачу так. Форматы і калі будзе гэтае наступна, потому что тут не все так просто. Па-першае, у меня такая няўдзячная роля перарываць Хадановича на самом цікавым месцы, там выганяць то цяпер Сергея Каревского. Канешне, гэта толькі пачатак уступа, да, у віленскі гіпертэкст беларускай культуры. Пра яго можна гаварыць месяцамі. І Сергей якраз той чалавек, які можа
реализовать гэтае гаварэнне. Ён сам по сабе можа гаварыць месяцамі. Першым перайсці да пытанняў і нейкіх рэплікаў, таму што это абавязковая частка вот гэтых адкрытых публічных лекцый. Я адзначу, што працяг будзе абавязковы, але гэты працяг мы як бы пераскокваем ужо ў фармат лекцыйных курсаў, бо вот гэтыя адкрытыя публічныя лекцыі гэта штосьці накшталт затраўкі такой. То есть мы запрашаем всех вот тым, каб вот як бы натхніць всіх браць удзел. Ну і перад тым, як вашыя пытанні да Сергея, можа быць удакладненне, ці там сам Сергей яшчэ штосьці удакладніць, я хацеў бы адзначыць яшчэ адну рэч, што напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х вот гэты віленскі гіпертэкст беларускай культуры настолькі прачуваўся, і на ягоным месцы ў беларускай савецкай культуры знаходзілася як бы такая відавочная пустэча, што каманда беларускіх творцаў, беларускіх літаратараў яшчэ самы канец Савецкага Саюза вырашыла кінуць все, што яны маюць у Менску і перасяліцца ў Вільню дзеля таго, каб не проста абстрактна чытаючы ў кніжках вот як бы пра ўсё гэта апісваць, расказваць, а дзеля таго, каб пражыць у Вільні вот як бы гэты самы гіпертэкст. І Сергей быў адным з гэтай каманды. Сергей Дубавец, Тацяна Сапач, Олег Минкин, Сергей Харевскі, выдавалі Сергей Шупа. То есть кожны з іх вот як бы гэта культурная легенда сённяшняя. Яны выдавалі, пачалі, узнавілі выданне ў Вільні беларускай газеты «Наша Ніва». І віленская «Наша Ніва» 90-х – это такая культурная феерия, абсолютно нешта як бы неверагоднае, што ўжо забытае крышачку на сёння. Да? Амаль што все яны вярнуліся, як бы Сергей Шупа ў Прагу, Дубавец Харевскі ў Менск, як бы. Але вот гэтае падарожжа, яно засталося, і яно, вот як бы штосьці важнае, пакінула ў беларускай культуры, яно звязала вот гэтую постсавецкую беларушчыну з усёй традыцыяй. І, можа быць, колькі словаў ты як бы скажаш, пакуль вы свае пытанні придумываеце вот пра гэты праект. Вот як ты сёння ацэньваеш всё гэта, і якія плёны, якія вынікі? Ёсць фільм дакументальны, які тады зняў рэжысёр Гарулёў, ён ёсць на Ютубе. Не памятаю, як ён дакладна завецца. І там здымалі нас у 92-м годзе, 93-м, я зусім юны. Па Вільні яшчэ ездзяць запарожцы і масквічы, там дэкламуюцца вершы, там здымалі нас у самой рэдакцыі. Тады трэба, чым поспех, да? Пачнем з поспеху, пачатку, да? Спачатку ўсё атрымалася паспяхова. Чаму? Таму што не было імперыяльнай мяжы, такой, якой яна стала ў сярэдзіне 90-х гадоў, так? То не трэба было візы, сеў ды паехаў. А праз гэта апынулася, што Вільня, наш асяродак, раз мы ўжо ёсць да каго пад'ехаць. Змаглі лацвей, чым да Мінска, ездзіць з Полацка, напрыклад. Цягнік Полацак-Вільня шоў хутчэй, чым да Менска. Да? І, адпаведна, Алесь Аркуш і все там эти полацкія, новополацкія бывалі ў нас часто добрымі гасцямі. З горадня да Вільні ехаць 45 хвілін было цягніком, это хутчэй в 3 разы, чым ехаць з горадня да Менску. Алесь Чобат, забыты Гуменюк, Сергей Астраўцоў быў нашым сталым аўтарам.
І таксама сесці за 45 хвілін даехаць да Вільні на каву, папіць кавы, не толькі можа кавы, сасісак, і беластоцкія, бо адкрылась мяжа з Польшчай. І да нас часта заязджалі Лёнік Тарасевіч, і Латышонак, і Максимюк. Ну, тады все былі маладыя, і можна было раз падскочыць, сеў, как бы, там, праехаць там ад Беластока 4 гадзіны, только уже без межа, без ничего. И да, и тогда закипно. И иммиграция, которая, вау, те, кто учился в этой Виленской белорусской гимназии, те, кто зачастили многие иммигранты поглядеть. Муж Івонки Сурвіла, Янка Сурвіла, яны спонсоровали наше тое выданне. Гэта один бок. Другі бок, Вільні, гэта все як бы і нібыта і чакалі. Беларусы складалі 4% насельніцтва Вільні, а в рэальнасці в аколіцах Вільні, на Віленшчыне бытавала стыхія моўная, абсалютна жывая мова Тарашкевіча, менавіта в такой абсалютна незакаламучанай савецкімі падручнікамі версіі. І маса беларусаў, якія штодня в савецкі час прыязджала 12 000 беларусаў на працу ў Вільню з тэрыторыі БССР. Ранішкай падбіралі гэтыя аўтобусы і везлі кожны дзень 12 000 чалавек на прадпрыемстве. А для многіх, хто з Астраўца, Воранава, Ашмянаў, Вільня реально быў больш блізкі горад, чым нават Маладзечны. І там многія заставаліся. Вот заставалася эта прастора, вёска, куда можно было поехать. Мы сами поляки аккурат будем. Только вот не надо вот говорить, что мы не поляки. У нас вот такие, але мы тут Беларусь держим. У нас вот такие малые, то по-белорусски говорят. Кази, ходи сюда, поговори, дядька. Вот, и верши Болшевича нападают. Просто какой-то космос такой. Понятно, что фольклор, песни все белорусские, ясно. Но лично все поляки. Это был низовый уровень. А вот сярэдні ўзровень, это вот была масса вот этих людей, якія тады приехали, якія во всей этой бурапене перастройки, пошука своих ідэнтычнасцяў таксама згадали, что яны беларусы, и не было только вот куды прыткнуцца, дзе это кучкавацца. І імкліва ў Вільні пачалі стварацца таварыства мастакоў, мае гонар. 10 человек мастакоў. Стварілі адразу дзве групы в садку, пасля цэлы садок беларускі, стварілі цэлую беларускую гімназію, 3 школах беларускія класы, адкрылі беларускую кафедру, поўная назва беларускай мовы, літаратуры і этнакультуры при педуніверсітэце. Она працавала 20 гадоў і думала, што это будуць кадры да беларускіх школаў на Літве. Былі створаны беларускія класы Висагидась, Шенчонись, Друзгениках, Солечниках, Щельчиненкай. Пачаліся беларускія богослужбы в касцёле, пачаліся беларускія богослужбы для грэка-каталікоў, в базылянских мурах пачаліся. Это уже Да, и это было, да, это история поспеха. И вот это, да, реально мы там были запатрабованы. Это шили, как грибы росли там каждый месяц, новые и новые. Сдавалось, этому не будет конца. Все это скончилось после референдума в Менску, да. Бо до меня, допустим, приходили люди, сдавали детей в гимназию, а там, ведается, по советских этих были опушные в школьном журнале «Кто батьки? Национальность и место працы». Ну, для того, как наставник был корректен во всех отношениях. Ну, я бачу, азербайджанец по-русски, украинец. Приходит, бедовочно габрейское дитё, в смысле, не треба быть, навод глядеть не треба. Я кажу, извините, а вам зачем? Вы знаете, вот его папа белорус, мы вот собираемся уезжать в Израиль, я хочу, чтобы вот он запомнил культуру, язык отца. Другие приходят, я ж хочу, чтобы она в Гродно поступала на медицинское, там скажут, что по-белорусски теперь. То есть вот такие были мотивации. Когда отбылся референдум, когда белорусам не треба. Это мова, и,
то навошта там дзецям мозги как бы выламывать. Это тогда резко все это скукожилось, то есть пошли другим путем. И это все стало непереодольно. Але то, что там назапасилось, то, что и было створено ново в литературе, в культуре, оно застанется и будет запотребовано. Есть какие-нибудь пытания, может что-нибудь удокладнить, развить какую-нибудь думку. Ну что ж, на этой ноте, ось, бачите, мы до белорусчины нават и не подошли. Мы можем закончить нашу гутарку. Но я думаю, что это, па-першае, ніхто Вільню з беларускага контекста не выне. То бок это просто нереально, да? Потому что Сергей Дубовец уклал уникальную антологию, и она есть при жадании, можно познакомиться. Она друковалась в часописе «Архе». І, напевно, буде видадена асобною книжкой. Не про один город. Про Вільню написано в 2 рази більше, чим про всі остальні городи беларускай паэзіі. І Вільня займає прикладно по частотності згадок тое ж месца, што і мова, радзіма, вёска, маці. Это десятки тысяч вершаў до 21 стагоддзя. Это такі быў Раймерт Мемерт, сапраўднае імя, не псеўдонім, браты Мемерты, дактары, якія займаліся беларушчынай 19 стагоддзя, пачынаючы ад іх вершыкаў этого Мемерта і сканчаючы там Олегом Минкиным. Ніхто это не вымя, не выняць віленскую тэму з паэзіі Богдановича, Коласа, дзядзька ў Вільні, ну куды ж ты это дзенеш? То бок яна незалежнасці ад межаў, там абставін, Вільню з беларускага кантэкста культурнага не выняць, як імя Кастуся Каліновскага. Это я приводил прыклад, что нават каб Каліновскі не быў і реальным героем, нават каб і магілы не знайшлі, мы уже не вырубим эти сотни вершаў, не спалим эти сотни картин, не забороним першае беларускае игровое кино и не вымем эти спектакли и оперы с нашей культуры. Это уже есть, нават калі б его и не было таким, яким он есть. Это образ. Так и Вільня, это образ вот этого города, в принципе, какого-то символя города, наогул, узор города. Згадайте, там ідзе так дзядзька і па бруку, один за 10 робіць грук. Просторный, чистый, залит паны туды-сюды. Ну, крацей, и так далее, и так далее. И вот этот страченный рай, это какие-то отсылки, да, каких-то... И абсолютная краса. Там, да, вот, например, про костёл Ганны, там десяток вершев. Да, памятаете, Богдановича. Калиласка. Скажите, вот когда было похование Калиновского, что все-таки приехал представитель Беларуси, хоть какой-то, это, ну, как вы считаете, это является каким-то положительным моментом? Прогрессом в этом отношении, скажем так, в повороте туда все-таки истории такой нашей, не советской, Я не думаю. Я вот за эти 30 годов перакананы, все, что робится для Беларуси, все, что робится у Беларушчыне, оно ніяк не звязано с державой, с органами Республики Беларусь. Мы живем в каких-то там параллельных светах. И не треба так само перебольшивать, там, малявать себе страченый рай перед Лукашенко. Потому что, нагадаю, и до Лукашенки ни одной улицы не переназвали, Лениных не прибирали. И ничего не поспели. Это там 3 несчастных. Хотя было. Министр культуры написал нам, мы разумеем вагу нашей нивы в справе белорусской культуры и дали нам раз там какие-то гроши и порупились. Кебіч тады быў, каб нам дазволілі друкавацца на друкарні в Менску. Все.
Ні віленская беларушчына нічого не атрымала ад Беларусі ні тады, ні цяпер. Все это за грошы віленскіх беларусаў. Это мемарыяльная табліца. Грамадскасць рупілася, каб было все там по-беларуску і былі беларускія. Беларуская дзяржава былі, не былі. Ну, а быў бы там, допустим, і француз. Вы бы таксама, может быть, не заўважылі, ці немец. Цалкам мог бы быць зацірацца там. Вот, так што я лічу, што яны самі, мы самі. Вось это два розных света. Сябры, мы будзем працягваць віленскі міф беларускай культуры, сачыце за абвесткамі. Наступная наша сустрэча будзе з Ганнай Барвенавай, якая будзе распавядаць як бы пра вопратку, пра культурныя коды беларускай шляхты, як бы зноў ж такі будуць як бы там абвесткі. Яна мастацтвазнаўца, антраполаг, працуе в Акадэміі навук. Это в пэўным сэнсе працяг вот той гутаркі, якую мы распачалі. А Сергей працягне як бы ўжо паўнафарматным курсам, вот зноў жа такі як бы далей. Так што давайте падзячым. Дякую вам. Дякую вам. Рады вас побачити.